Краўчыха па адукацыі, сацыяльная фея па прызванні. Швейную машынку Эвеліна Драпун прамяняла на работу з людзьмі. Пайсці ў сацработнікі параіла сяброўка. І ўжо 4 гады дзяўчына дапамагае тым, хто сам не можа даць рады бытавым клопатам. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, моя дорогая. Ну что, как дела ваши? Ничего, Все да хорошо. Зінаідзе Віктараўне летась споўнілася 90. Амаль палову жыцця адпрацавала ў сістэме кааперацыі. Нядаўна страціла мужа. Дзеці яе не забываюць, ды жывуць далёка. А дапамога патрэбная штодня. Але сваю прыяцельку Зінаіда Віктараўна цэніць не толькі за бытавыя паслуги. Очень много значит внимание. Я только радуюсь, что она у меня приходит и меня проведывает, и что я не одна, и что она принесет хоть что-то мне, что надо. Она замечательный человек. Прыход сацыяльнага работніка – ратунак ад адзіноты, а яшчэ дапамога па гаспадарцы, схадзіць у краму, прыгатаваць, прыбрацца ў хаце, існуе цэлы спіс добрых паслуг. З гэтай прычыны сацработнікаў празвалі сацыяльнымі феямі. Узнагарода за іх працу даволі сціплая. Сярэдняя зарплата складае 350 рублёў, а падапечных у Эвеліны ажно 9 чалавек. Але дапамогу іншым дзяўчына лічыць сваім прызваннем. І не па чутках ведае, што такое застацца самотным, бо сама яна сирота. В этой работе меня удерживают люди, к которым я уже привыкла, которые стали мне как родные, так как бабушек, дедушек своих у меня нет. Эти люди всегда благодарны. Праца сацыяльнай феі не толькі маральная, але і фізічная нагрузка. Напрыклад, адным разам сацработнік можа дастаўляць падапечным да 7 кілаграмаў прадуктаў. Аднак і слоў падзякі людзі не шкадуюць. Каждый гражданин, который у нас на обслуживании, а у нас на сегодняшний день их 310, позвонил и сказал слова благодарности в адрес своего социального работника, ну и поздравления с наступающим Рождеством. Усяго ў нашай вобласці дапамогай на даму карыстаюцца больш за 10,5 тысяч чалавек. За візіты сацработніка яны плацяць у сярэднім 12 рублёў у месяц. Пры тым, што рэальны кошт бытавых паслуг каля 300 рублёў. Але каб небагатыя людзі маглі сабе гэта дазволіць, розніцу кампенсуе дзяржава. Сацыяльная абарона застаецца адным з дзяржаўных прыярытэтаў. У адной толькі Брэсцкай вобласці ёю займаецца больш за 50 устаноў, у якіх працуе 4,5 тысячы чалавек, што заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу тым, хто мае ў гэтым патрэбу. Валентин Бойко, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія Брэст.